Ерыхонская гісторыя дубль 2. Сябры прывітання, з вами ізноў я, ксёндз Вячаслаў Барок. І як заўжды на гэтым YouTube-канале мы разважаем пра хрысціянства ў сучасным свеце. Я прыношу прабачэнне за тое, што тое відэа, якое выйшла ў нядзелю пад назвай Ерыхонская гісторыя, на жаль, не было якасным. Былі праблемы тэхнічныя з гукам. Не ведаю, як так сталася, но але хачу выправіцца і па вашых просьбах маю працяг гэтай ерыхонскай гісторыі, якую пачуеце сёння. Дзякуй, безумоўна, тым, хто падпісваецца на гэты YouTube-канал, хто ўжо падпісаўся, а хто яшчэ не падпісаўся, зрабіце гэта прама цяпер. А таксама дзякуй вам і за тое, што з'яўляецеся спонсарамі гэтага канала, бо дзякуючы вашай фінансавай падтрымцы можа выходзіць на прасторах інтэрнэта гэты контент. Уласціва кажучы, тая ерыхонская гісторыя, якая спынілася мінулы раз на фініках, яна, можна сказаць, завершылася. Бо я казаў мінулы раз пра Ерыхон, гэты адзін з самых дрэўніх гарадоў планеты. І гісторыя гэтага горада лічыць каля 10 тысячагоддзяў. Гэта сапраўды унікальны горад. Ён самы таксама адметны тым, што размешчаны геаграфічна на 240 ці 260 метраў ніжэй узроўня мора. Гэта недалёка мёртвага мора знаходзіцца гэты старажытны горад. І акурат мінулы раз, скончыўшы гукавую гісторыю Ерыхона на фініках, я хацеў таксама прыгадаць, што гэты горад адметны сваімі фінікамі. Чаму? Ну, таму што там заўсёды таксама цёпла, сябры. Вось як яно. Калі ніжэй узроўня мора, то там таксама заўсёды цёпла. Ну і там не кепскія фінікі. Нездарма ж пілігрымы, калі прыязджаюць у святую зямлю, яны акурат у Ерыхоне гэтыя фінікі набываюць. Такая склалася традыцыя. Я вельмі шмат падарожнічаў па святой зямлі, як бы быў разам з дзесяткамі груп паломніцкіх у Ізраіль цягам шматлікіх гадоў. І, канешне, гэта адметна, што як толькі пілігрымы прыязджаюць на гэты базарчык, заўсёды купляюць фінікі. Але пра фінікі ўзгадваем таксама толькі таму, каб прыгадаць сабе гэты унікальны горад Ерыхон, які вельмі добра бачны з гары Спакушэнняў, з гары Каранталь, дзе прама ў скалах размешчаны праваслаўны манастыр. А збудаваны ён там не выпадкова, таму што акурат там, згодна з хрысціянскай традыцыяй, д'ябал спакушаў Ісуса, і нібыта там на гэтых камянях ён быў. Ісус быў у Ерыхоне таксама. Я прыгадваў мінулы раз, што маставыя вуліцы, камяні вуліц Ерыхона памятаюць, як да іх дакраналіся ступні самого збаўцы. Гэта унікальны горад. І вось, уласціва закончыўшы гісторыю на фініках, можна казаць, што распачынаецца там гісторыя іншая, гісторыя новая. Я не буду паўтараць тое, што казаў мінулы раз пра сваю гісторыю, як уварваліся ў наш аўтобус паломнікаў людзі з аўтаматамі ды з кветкамі ў руках. Калі каму цікава, паглядзіце гэта вось у гэтым кепскім бракованым відэа, якое было напярэдадні. Вось, але адметнасцю, можна казаць, ёсць тое, што Ерыхон бачыў на працягу 10 тысячагоддзяў шмат розных гісторый. А вось гісторыю Бартымея мне б хацелася яшчэ раз вам нагадаць. Чаму? Таму што гэта гісторыя унікальна, і яна пераплетаецца часам з гісторыяй шмат якіх пілігрымаў, якія пабывалі ў святой зямлі.
Пра Бартымея узгадваюць Евангелие паводле святого Марка ў раздзеле 10. Гэта быў сляпы чалавек, жабрак, але аднойчы, калі Ісус быў у Іерыхоне, ён, даведаўшыся аб гэтым, ён не стрымаўся і звярнуўся да Ісуса, крычучы такія словы: «Ісусе, сыне Давіда, злітуйся нада мной». І вось гэты зварот да Господа быў пераломным момантам у гісторыі сляпога жабрака. Бо дзякуючы таму, што ён звярнуўся да Господа, у ягоным жыцці адбыўся цуд. Ён пачаў бачыць. І вось гэты цуд, ён ёсць унікальным, а мяне асабіста натхняе на філасофскія думкі і разважанні. А менавіта, калі думаю пра жыццё сляпога жабрака Бартымея, думаю так: можна сапраўды прыналежаць да унікальнай гісторыі ці народу, ці горада. Так вось як гэты жабрак, ён быў неадрыўнай часткай гісторыі, тады яшчэ 8000-гадовай гісторыі Іерыхона. Але ён не ведаў аб тым, да чаго прыналежыць. Ён быў сляпы, ён не мог бачыць гэтага горада. Ён не мог таксама прастое і зразумець, да якой спадчыны багатай прыналежыць. І нічога б у жыцці гэтага сляпога жабрака не памянялася, і мы пра яго б сёння не ўзгадвалі, каб ён сам не зрабіў вельмі важную рэч у сваім жыцці. Якую? Ён звярнуўся да Господа. І калі ён звярнуўся, пачаў крычаць да Господа, Господ пачуў яго. Бо не бывае так, каб чалавек звяртаўся да Бога, а Бог яго не пачуў. Бог можа не пачуць толькі пры адной умове. Калі чалавек маўчыць і не звяртаецца да яго, а як чалавек толькі пачынае звяртацца да Бога, Бог адразу чуе чалавека. І змена адбылася ў жыцці Бартымея такая, што, пачаўшы бачыць, ён мог паглядзець на гэты свет ужо не сваімі вачыма. Не толькі цялесным зрокам ён бачыў гэты свет, але ўжо таксама і вачыма Бога. Чаму? Таму што Бог, дакрануўшыся да яго, зрабіў цуд у ягоным жыцці, і чалавек Бартымей зразумеў, што ён важны для Господа, што ён стаіць у цэнтры гісторыі збаўлення і гісторыі свету, бо так глядзіць Бог на кожнага з нас, на кожнага чалавека. Кожны з нас для Господа ёсць унікальны. У ягоных вачах мы заўсёды унікальныя, мы заўсёды ёсць у цэнтры. Не, безумоўна, няхай гэтыя думкі не спакушаюць нас да эгоістычнага светапогляду і думаць аб тым, што мы як бы пуп зямлі. Гэта неправда. Але разам з тым, калі мы здольныя звярнуцца да Господа і здольныя прасіць зрок духоўны, зрок веры, мы бачым, наколькі мы ёсць каштоўныя ў вачах Божых. І вось дзякуючы гэтаму духоўнаму зроку сапраўды можа памяняцца ўсё. Бо калі мы перад Господам стаім як сляпыя, як нямыя, которые не здольныя закрычаць да яго: «Ісусе, сыне Давіда, злітуйся над намі», то ў нашым жыцці не будзе ніякіх пераменаў. Гісторыя сляпога Бартымея вучыць нас менавіта таго, што Бог ёсць творцам гісторыі. І гісторыя Іерыхона, і гісторыя сляпога жабрака Бартымея, але Бог ёсць творцам таксама гісторыі жыцця кожнага з нас. І гэта важна, звярнуцца да Бога. Ведаеце, сёння не сакрэт, што у нас, у беларусаў, такі дэпрэсіўны вельмі стан. Мы прыгнечаныя. Бо мы, калі спаглядаем на ўсё тое, што адбываецца і ў нашым жыцці, у жыцці нашага грамадства, мы бачым, што барацьба, вайна паміж дабром і злом, яна зацягнулася. Але мы не бачым, што дабро перамагае.
Мы гэтага не можам бачыць пакуль што. На жаль, і гэта нейкім чынам аб'ектыўна. Але ведаеце, каб убачыць, як дабро урэшце пераможа зло, закон беззаконня, як грамадства беларускае, уся краіна зноў вярнецца да жыцця згодна з законам, каб гэта убачыць, то мы павінны звярнуцца да Господа. Гэта вельмі важны момант. Калі не звернемся да Господа, то гісторыя наша не памяняецца, і мы і далей не будзем бачыць нічога добрага. Толькі Господ, Бог, ёсць у стане зрабіць так, каб гісторыя нашага жыцця закончылася шчасліва, закончылася паспяхова, закончылася трыумфальна. І тады ўвесь гэты нават негатыўны досвед, які мы сёння маем, ён можа вельмі хутка памяняцца. Як кажа псальміст, бадай у псальме 125, калі я не памыляюся, то гаворыць так, што той, хто са слязьмі сеяў, жаць будзе ў радасці. Мы ўжо шмат сеялі у сваіх слёзах, але Бог дае нам перспектыву вельмі цудоўную, што можам пачаць жаць у радасці. Ну, але каб так адбылося, я паўтараюся, трэба звярнуцца да Господа. Ерахон бачыў шмат гісторый, якія завершыліся. Некаторыя кепска, некаторыя добра, як у выпадку Бартымея. Але я ўпэўнены ў тым, што ў гісторыі Беларусі Бог яшчэ не паставіў сваёй кропкі, яна не завершылася. І як завершыцца гісторыя нашай краіны, залежыць ад нас. Калі мы ўсе разам усклікнем да Господа: «Ісусе, сыне Давіда, злітуйся нада мной», гэта гісторыя ў адзін момант памяняецца. Слёзы павыціраем з твараў і будзем цешыцца ад радасці, што Бог наведаў нашу краіну, што Ён дакранецца да яе. Залежыць ад нас, якім чынам пойдзе далей гісторыя і наша, і нашай Беларусі. Браты, сябры, даслухалі да канца, стаўце падабайкі, пакідайце каментары, падпісывайцеся на канал, дзяліцеся відэа ў сацыяльных сетках, і мы зноў з вамі ўбачымся на гэтым канале. З намі праўда і Бог. Жыве Беларусь! З Богам!